У эфіры Белсат, я Павел Мажейка, вітаю вас. І сёння побач са мной адзін з бадай самых вядомых беларусаў у свеце, яркі прадстаўнік таго пакалення, якое ў 80-х, у канцы 80-х, пачатку 90-х аднавіла беларускую незалежнасць. Сёння праваабаронца, вязень, палітычны вязень беларускага рэжыма Алесь Беляцкі. Гаспадар Алесь, добрый дзень, вітаю вас. Добрый дзень, Павел. Пішчалаўскі замак у цэнтры Менску. У сырых камерах гэтай вязніцы вырак адбывалі ўдзельнікі лістападаўскага паўстання. Цёмныя сцены замка памятаюць паўстанцаў Каліноўскага і класікаў беларускай літаратуры, ад Дуніна Марцінкевіча да Якуба Коласа. Сёння Пішчалаўскі замак – гэта вядомы следчы ізалятар Валадарка. І хоць царскай улады няма ўжо 100 гадоў, пішчалаўскія сутарэнні застаюцца сталым месцам прапіскі для нязгодных. Як стагоддзя таму іх спрабуюць выдаць за паспалітых злодзеяў, па якіх плача турма. У жніўні 2011 года на Валадарку трапляе Алесь Беляцкі. Шараговаму беларусу гэтае імя невядомае. Беляцкага вінавацяць у несплаце падаткаў. Много лет он называл себя правозащитником. Сродкі масавай прапаганды наперабой пераконваюць, што затрыманы гэта звычайны жулік, якому самы гуманны суд на свеце дасць справядлівую ацэнку. Але з якой пары афіцыйныя медыі так шмат увагі надзяляюць простаму жуліку? Попадете, как его фамилия, что миллиард там не заплатил взносы? Беляцкий. Дык хто ён? Алесь Беляцкі. Падчас Другой сусветнай вайны тысячы беларускіх сем'яў былі пераселеныя ў створаную бальшавікамі на акупаванай тэрыторыі Фінляндыі Карэла-фінскую ССР. На пакінутай фінамі зямлі былі багатыя дамы, гаспадаркі, урадлівыя палі. Але не было працоўных рук. Так, у гэтых мясцінах апынуліся Віктар ды Ніна Беляцкія. У мястэчку Вярціла, 5 кіламетраў ад фінскай мяжы, у 62-м годзе ў іх нараджаецца сын Саша. Праз 2 гады сям'я вяртаецца на радзіму. Іх новым домам стаў Светлагорск на Гомельшчыне, адкуль і паходзіць род Беляцкіх. Там мінае дзяцінства нашага героя. У 79-м годзе на змярканні брэжнеўскай эпохі Александр Беляцкі паступае на гісторыка-філалагічны факультэт Гомельскага універсітэта. Тут у яго нараджаецца цікавасць да беларускай гісторыі і культуры. Цікава, ці мог наш герой у 80-м годзе на магіле Богдановича ў Ялце уявіць сабе, што праз 9 гадоў, ажно на чарговыя 9, ён стане дырэктарам музея беларускага песняра ў Менску. Але гэта пазней, а ў пачатку 80-х, калі ў Гомелі як трава праз асфальт пачынаюць узнікаць першыя нефармальныя суполкі, Беляцкі без ваганняў долучаецца да іх дзейнасці. У палове 80-х Савецкі Саюз велізарнымі крокамі пачынае збліжацца да прорвы. Спробы камуністаў праз перабудову зрабіць касметычны рамонт імперыі зла церпяць фіяска. Антыкамунізм і прага свабоды авалодваюць масамі. Лавіну ўжо не спыніць, не стрымаць. Беляцкі ўваходзіць у аргкамітэт па стварэнні Беларускага народнага фронту, дзякуючы якому ў 91-м годзе была здабытая незалежнасць Беларусі. Ужо ў суверэннай дзяржаве 30-гадовы Алесь Беляцкі абіраецца дэпутатам Менскага гарсавета. Эйфарыя, энтузіязм, грандыёзныя планы. Але краіна імкліва спаўзае ў аўтарытарызм, адбываецца антыканстытуцыйны пераварот. Сваіх апанентаў новая ўлада спрабуе прымусіць маўчаць. Шматтысячныя акцыі пратэсту жорстка падаўляюць. Беляцкі засноўвае праваабарончы цэнтр «Вясна» для дапамогі пацярпелым ад рэпрэсій. Але ўратаваць ад рэпрэсій сябе Алесю Беляцкаму не ўдаецца. У 2011 годзе супраць яго заводзяць крымінальную справу за нібыта несплату падаткаў. Праваабаронцу асуджаюць на 4,5 гады калоніі. У чэрвені 2014 года Беляцкі выходзіць на волю. Афіцыйна на падставе амністыі. Яго тройчы вылучаюць на Нобелевскую прэмію міру за праваабарончую дзейнасць, якой ён не перастаў займацца і пасля 1000 дзён у турме. Мы мусім быць актыўнымі і не баяцца тых рэпрэсій і тых того ціску, які аказваецца на грамадзянскай супольнасці, канкрэтна на кожнага чалавека. Кажыце, ці вы не шкадуеце ад таго факта, што вы нарадзіліся ў Расіі? Ну, тут ніхто не выбірае сабе месца, дзе нараджаецца, вось, і ніхто не выбірае сабе абставіны лёсу сваіх бацькоў там ці дзядоў. Вось, так атрымалася, што мой дзед вывез сваю сям'ю з Беларусі ў 40-м годзе пасля акупацыі часткі Фінляндыі Савецкім Саюзам. І бацька, якому было тады 10 гадоў, затым пражыў у Расіі 25 гадоў. Видите, я пытаюсь яшчэ і таму, што падчас таго, як вы адбывалі тэрмін зняволення, шмат хто з беларусаў
з такім ну, спадзяваннем, казалі пра тое, што ну, чакалі вашего вызвалення, казалі пра тое, што вось ён, менавіта Беляцкі, той чалавек, які вось з'яднае апазіцыю і пойдзе вось такім адзіным кандыдатам ці адзіным чалавекам, які пойдзе ў прэзідэнты пасля. Але менавіта тое, што вы нарадзіліся в Расіі, перашкаджае гэтаму. Ну, гэта не самая галоўная прычына. Самая галоўная прычына тое, што у мяне няма ніякіх амбіцый там ісці ў высокую палітыку ці ў вялікую палітыку. Вось, я адчуваю сябе на свае месцы і фактычна все гады, якія я займаюся нейкай грамадскай справай, вось, я адчуваю сябе вельмі утульна і працягваю як бы вось эту працу. Добра, ведаеце, давайте вернемся вось якраз да Карэліі, так, да месца, дзе вы нарадзіліся. Я ўсё-таки лічу, што нават не важна, колькі чалавек пражыў, калі вы ў месцы, там, дзе ён нарадзіўся, так, калі ў пашпарце напісана, што там цяжка нават вымавіць там карэльскую эту там вёску ці мястэчка, это правильно называецца, але ўсё роўна гэта мае ўплыў на ягонае жыццё. Вот глядзі чалавеку пашпарт, і ўсё роўна ў любым выпадку это нешта для яго значыць. Для вас тое, што вы пражылі хай сабе 2 гады ў Карэліі, які ўплыў мела на вас, што азначае? Ну, я працягнуў, маці моя прыехала туды от пра бацькоў ужо пасля 50-е гады, фактычна па вярбоўцы, тады гэта была адзіная магчымасць, мабыць, для маладых дзяўчат і хлопцаў вырвацца з беларускай вёскі, это ці патрапіць на нейкую будоўлю, ці на прадпрыемства ў Беларусі, ці выехаць некуды за межы, вось, і такім чынам яна апынулася там, яны пажаніліся там. У мяне засталіся ўспаміны з Карэліі, вось сапраўды я пражыў там 2,5 гады, і пэўныя такія як бы эпізоды, вось калі вось бурнай рэчкі там, скал, значыць, это граніта, значыць, які каля рэчкі, якіх проста не можа быць у нашым пейзажы беларускім, яны ёсць у маёй памяці, і гэта бадай што ўсё. Цяжка казаць пра ўплыў нейкі на ментальнасць, скажам, таму што ўсё ж такі расце пачаў ужо Светлагорску, вось, і фактычна як там дзіцёнак, як падлетак склаўся ўжо менавіта ў Беларусі. Ну і трэба яшчэ згадаць тое, што мае бабулі размаўлялі чыста па-беларуску. Нават жывучы... Вось адна з бабуль, якая пражыла там 25 гадоў у Расіі, яна прыехала, она размаўляла па-беларуску, она так не навучылася гаварыць па-руску. А другая, па маці, якая жыла на Гомельшчыне, на Раўлянскім раёне, то яна вогуле размаўляла чыстенька, так чыста, як маглі размаўляць толькі людзі, у якіх і бацькі, і дзяды, і прадзеды, прапрадзеды гаварылі па-беларуску. Таму хутчэй можна казаць пра ўплыў беларускі на рускамоўны Светлагорск, таму што і той Светлагорск, якім я рос, вось ужо там ад 2,5 гадоў, гэта ж было такое зборышча людзей з усяго Савецкага Саюза. Ну, власна, Светлагорск яшчэ як бы у памяці майго, можа быць, пакалення, да нават і сёння, калі казаць, это горад больш вядомы нават не хімічным заводам, а менавіта тым, што это быў горад, ці з'яўляецца горадам наркаманаў і так далей, і так далей. Ну, вось як уезжаеш в Светлагорск, там, я памятаю, заўсёды быў такі лёзунг, што Светлагорск — это город камуністычнага будущего. Вот пабудавалі, таму яго так і назвалі, дарэчы, светлы горад. Ну, вось і пабудавалі такі светлы горад, які стаў сапраўды сталіцай наркаманаў у Беларусі. Як жылося тады? Што з сябе выяўляла? Вот сярэдзіна 60-х вы прыехалі, так, у Светлагорск, 60-е, 70-е гады. Што з сябе выяўляла жыццё беларусаў у такім горадзе? Бацькі мае былі працоўнымі, яны працавалі на хімзаводзе, фактычна ўсё жыццё адпрацавалі, як яго там называюць, значыць, на тым хімдыме, і мы 5 гадоў чакалі, пакуль атрымалі кватэру хрушчоўцы, і гэты час жылі проста ў збудаваным власнаручна бацькам такім будане. Вось іх называлі времянкі, і гэтымі времянкамі фактычна ўсё вакол чыгуначнага вакзала, ўсе гэтыя лясы і падлескі, яны былі забудаваны. Там былі цэлыя вуліцы, вось, і там было натуральна сваё жыццё, вось, і дзяцей таксама. Я быў такім
знакамітым піраманам яшчэ з Карэлі. Это, дарэчы, яшчэ адзін спамін, калі я ледзь не спаліў кватэру, вось наклаў проста газетаў на газавую плітку і наварыў, не там загарэлася, значыць, ужо і шторы гарэлі, і ўсё. Вось гэта ўсё было патушана. Ну і Светлагорску гэтая мая, значыць, любоў да запалак яна заставалася, і бацькі, якія сыходзілі на працу, вельмі баяліся, што я спалю, значыць, там і гэту сваю времянку, і, значыць, згару сам. Ну і трэба сказаць, што пару разоў я сапраўды падпаліваў, але неяк суседзі, значыць, паспявалі, значыць, патушыць там, і, значыць, гэта ўсё сканчалася добра. Атрымлівацца нейкім даследчыкам, ці што гэта? Што... Ну, вельмі жывы. Як распавядаюць мае цёткі ўжо, значыць, таму што это сам, ну, мне ўспаміны больш такія спакойныя, яны кажуць, што быў страшна жывы, не сидзеў на адным месцы, заўсёды штосьці прыдумляў, дзесьці там, значыць, боўтаўся, бегаў і так далей. Ну, адзін з эпізодаў, які згадваецца, такі троху смешны, значыць, это тое, што зноў жа ж, каб я не адыходзіў далёка ад гэтай сваёй хаткі, бацькі сказалі, што глядзі, будзеш адыходзіць, цыгане ўкрадуць. У нас цыгане жылі на вакзале недалёка ад нас, і людзі былі, дарэчы, вельмі нармальныя, і уже троху пазней, калі я там пазнаёміўся і бачыў там і тых малых дзяцей, і старых цыганак, то яны ў меня вызывалі заўсёды такія добрыя пачуцці. Але вось тады, значыць, напалоханы, значыць, гэтым, я калі ўбачыў, як ішлі цыганкі паўз хату, значыць, проста ўзяў сабаку і пабег за імі, значыць, баючыся, што яны мне ўкрадуць. Такім чынам, значыць, як бы бараніў сябе, скажем так. Вось. Ну і урэшце мы пераехалі ў гэту хрушчоўку, і я пайшоў у школу. Вось. Ну добра, вот з вашых успамінаў, прынамсі, я не магу, ну, як бы злапаць, так, зразумець вось таго моманту, што магло паўплываць на такого маленькага Алеся Беляцкага, на ягоны нейкі, ну, не ведаю, светапогляд, што ў выніку, ну, беларуская справа, прынамсі, не стала абыякавай для вас. Недзе ў дзяцінстве, недзе у такія, скажем, даўніверсітэцкія часы. Ну, вучачыся ў школе, я страшна любіў чытаць кніжкі. Ну, на пачатку гэта сумяшчаў, значыць, з актыўнымі там бойкамі, значыць, з усімі, з кім толькі можна было біцца. Вось, але дзесьці ўжо гадоў з 10 кніжкі ўсё больш і больш займалі майго часу. І гэта перакінулася і на беларускую літаратуру. Вось, якая тады была ў розных бібліятэках, якая трапляла мне ў рукі, і першая кніжку, якую я прачытаў, гэта была «Палескія Робінзоны», вось, Янкі Маўра, натуральна, ну так, для сябе, скажем, не па школьнай праграме. Могу вам сказаць, што, скажем, я в свае 80-е гады, таксама, калі вот быў яшчэ малым хлопцам, хіба што «Палескі Робінзон» таксама маглі быць першай кнігай, то есть это, ну, такі, і нават сёння, можа быць, для беларускай моладзі это таксама настольная кніга. Але ўжо кніжка, якая зрабіла вельмі моцны на мне ўплыў, увогуле, это творчасць вядомага Владзіміра Караткевіча. Гэта ягоныя раманы, якія сапраўды перавярнулі свядомасць аповесці і як бы далі мне зразумець сапраўды, што мы беларусы, у нас ёсць чым ганарыцца, што мы адрозніваемся сваёй гісторыяй ад сваіх суседзяў, вось, і што не ўсё так кепска. Але як было, напрыклад, з Караткевічам у вашым выпадку? Ну, бо, як правіла, мне падаецца, Караткевіча заўсёды раіць, так? Нехта раіць пачытаць, той, хто раней, ну, як бы захапіўся, так? Ці праз Караткевіча прышчапіў для сябе ту беларушчыну. Вам хто параіў? Ці якім чынам ваша дарога была? Настаўнік. Параіў настаўнік беларускай літаратуры. Да нас прыйшоў новы малады там хлапец, які працаваў першы год. І доўгі час нам неяк не шанцавала з гэтымі настаўнікамі, там і 7 клас, і 8. А от у 9 прыйшоў новы, як бы, малады выкладчык, настаўнік, які параіў пачытаць Караткевіча. Я прачытаў, у мяне адчыніліся вочы, я яго актыўна там пачаў прапаноўваць сваім сябрам, знаёмым, вось, і як бы хацеў, каб іншыя таксама пачыталі, зразумелі, што ёсць ось такі наш беларускі свет. Таму вы вырашылі паступаць ужо праз некаторы час на менавіта філалагічны факультэт? Ну, шчыра кажучы, там было... Ці гэта быў проста, як это, прахадны, асабліва для хлопцаў, ну, філалогія ва ўсе часы? Не, прахадны быў толькі ў тым сэнсе, што я паступаў у Гомель менавіта, бо ў Гомелі, натуральна, конкурс быў меншы, чым у Менску, і асабліва ўлічваючы, што
у 10 класе беларускую мову у нас увогуле не выкладалі, настаўніка не было. І мы падчас гэтых урокаў хадзілі гуляць у футбол, так сказать, кожны раз. Вось, то паступаючы я натуральна ведаў, што я не ведаю так добра, як, можа быць, трэба было б ведаць, калі ты паступаць будзеш там менс. Таму я паступаў у Гомель. Вось, і прычына было некалькі прычын. Ну, мабыць, адна з галоўных, што мне хацелася сапраўды вывучыць беларускую мову, вывучыць яе дасканала і... Але пагадзіцеся, дзіўнае жаданне трошкі для, тыя часы, для маладого хлопца, это, жаданне вывучыць беларускую мову. Не там, я не ведаю, стаць касманаўтам, не там кіроўцам, я не ведаю, але менавіта вывучыць беларускую мову. Ну, у мяне быў такі яўны гуманітарны ухіл, вось пачынаючы з 9 класа, я ўжо фактычна перастаў моцна там займацца, хаця перад гэтым добра займаўся і матэматыкай, і фізікай там. Вось, і хаця ў атэстацыі у мяне там 5 па гэтых прадметах па выпуску, па 5-бальнай сістэме. Але все ж таки я вырашыў для сябе, што буду займацца менавіта літаратурай і ў першую чаргу беларускай літаратурай. Нават вось у прэсе як бы русіфікаванай гомельскай вобласці наогул, калі так можна сказаць, бо і Светлагорскі Гомель, нават сёння гэта лічыцца з такімі найбольш, я не скажу пра расійскімі, але вось рэгіёнамі, дзе беларуская мова. Ну, я з табой тут не згодны, не пагаджуся, бо трэба сказаць, што на той час Гомельская Праўда мела, напрыклад, найбольшы наклад з усіх беларускамоўных газет у свеце, можна так сказаць. Вось. І беларуская мова, яна гучэла скрозь, апроч, можа быць, некалькіх такіх індустрыйных новых гарадоў. І ў тым жа ж Светлагорску вельмі часта і вельмі багата можна было пачуць беларускія песні нават на вуліцы. Людзі спявалі народныя песні падчас нейкіх вяселляў, святаў, чаго зараз ты не пачуеш і ў вёсцы можаш не пачуць. Вось, гэта ўсё было. І тым больш кожна лета я выязджаў на вёску да свой бабулі ў Драўлянскі раён, і там ужо акунаўся цалкам у беларускамоўную стыхію. Тоже, ведаце, нават... Згадаю, калі я быў такі, малы яшчэ, там, гадоў 7, то вось гэтыя бабулі збіраліся, ставілі мяне там на крэсла і прасілі: «Саша, скажы што-небудзь па-рускі». І калі я гаварыў, яны проста смяяліся. Ім было смешна, таму што для іх руская мова это было цалкам што-то такое не натуральнае. Натуральна, што гэты ўплыў, і тым больш, што мова там, трэба сказаць, вельмі танічная. Яны гаварылі і гавораць зараз, там засталіся нейкія астаткі, бо гэтыя вёскі ўжо павыміралі амаль. Яны танічна гавораць, яны гавораць, як спяваюць. Это ўсходняя палеская мова, вось тая мова, на якой пісаў Іван Меліш свае дыялогі, напрыклад. Вось яна вельмі, вядома, мяне ўражвала сваёй мілагучнасцю, вось гэтай спеўнасці. Это зусім не тое, што я чуў вось эту квадратную рускую мову, так бы мовіць, у школе там, ці з вуснаў тых, хто гаварыў на рускай мове Светлагорску. Будучы грамадскі дзяяч, літаратуразнаўца і праваабаронца Алесь Бяляцкі прыйшоў на свет у Карэліі, куды яго бацькі прыехалі на заробкі. Але калі маленькаму Сашу было 2 гады, бацькі вяртаюцца ў Беларусь. Школу юнак сканчвае ў Светлагорску і ў 17 год паступае ў Гомельскі дзяржаўны універсітэт. Ва універсітэце ён робіць незвычайны на тую пару выбар – перайсці на беларускую мову. Бяляцкі тут жа знаходзіць аднадумцаў, яго лепшыя сябры, будучыя пісьменнікі Сяржук Сыс і Эдуард Акулін. Алесь, пачынаючы з першага курса, праяўляў вялікую цікавасць да сёй беларускіх, да гісторыі, да культуры, да беларускай мовы і прымушаў нас сваім прыкладам следовать за ім. У 1981 годзе, калі камуністы грамілі па ўсім Савецкім Саюзе дысідэнтаў, у Гомелі ўзнікаюць іх першыя прататыпы. Мэта па савецкіх стандартах ультракрамольная – пашырэнне нацыянальнай культуры і мовы. Бяляцкі шмат падарожнічае па краіне ў пошуках сваёй Беларусі. Падчас адной з вандровак з Аляксандра ён становіцца Алесем. У прыватных размовах сябры пачынаюць уяўляць, а што ж будзе, калі Беларусь стане незалежнай. Але пакуль гэта толькі фантастыка. Служба ў савецкім войску механікам-вадзіцелем бранірванага цягача пад Свярдлоўскам не адбіла ў Бяляцкага ахвоты ўзяцца за старое. Ён вучыцца ў аспірантуры Акадэміі навук, пачынае займацца літаратурнай і навуковай дзейнасцю. Разам з сябрамі ў 86 годзе Бяляцкі стварае таварыства маладых літаратараў «Тутэйшае», якое ў тым жа годзе ўзначальвае. Зянон Пазняк адкрывае праўду пра курапаты. У Менску праходзіць акцыя «Дзяды», якую улады жорстка падаўляюць. Адным з арганізатараў дзядоў з'яўляецца Алесь Бяляцкі. Палітыка цікавіць Бяляцкага, але ён ніколі не аддаўся ёй напоўніцу. Бяляцкага палітыка перамагае бяляцкі
грамадскі дзяяч. Ён засноўвае беларускую каталіцкую грамаду, з сябрамі выдае часопіс «Хрысціянская думка». У гэты ж час працягвае даследаваць беларускую літаратуру, узначальвае Менскі музей Богдановича і стварае філіялы ў Ракуцёўшчыне і Яраслаўлі. Я Алесь Бяляцкі. Жыву ў Менску 7 гадоў. Але неўзабаве ад ролі грамадска-культурнага дзеяча давядзецца адмовіцца. Першы прэзідэнт Беларусі праводзіць ганебны рэферэндум, які вяртае краіну ў нядаўняе мінулае. У сядзібу Вярхоўнага Савета ўводзяць войска, дэпутатаў збіваюць, а неўзабаве сам парламент распускаюць. Дзесяткі тысяч людзей выходзяць на вуліцы абараняць краіну ад новага бальшавізму. Пачынаецца пераслед іншадумцаў. Бяляцкі з сябрамі прымае рашэнне дапамагаць пацярпелым ад палітычнага пераследу. Так узнікае праваабарончы цэнтр «Вясна». Але жыве Беларусь! Алесь Бяляцкі адказвае на пытанні журналіста Белсата Паўла Мажэйкі. Я быў такім знакамітым піраманам яшчэ з Карэлі. Это, да рэчы, яшчэ адзін спамін, калі я ледзь не спаліў кватэру, вось наклаў проста газетаў на газавую плітку і наварыў, не там загарэлася, значыць, шторы гарэлі і ўсё. Гэта ягоныя раманы, якія сапраўды перавярнулі свядомасць аповесці і як бы далі мне зразумець сапраўды, што мы беларусы, у нас ёсць чым ганарыцца, што мы адрозніваемся сваёй гісторыяй ад сваіх суседзяў. Беларуская мова, яна гучэла скрозь, апроч вось, можа быць, некалькіх такіх індустрыйных новых гарадоў. Глядзіце працяг размовы з Алесем Бяляцкім. Что было вот с таким вот, что вот и Алесь Бяляцкі разумее, что беларуская мова ягоная як бы на канаванні, так что трэба на ёй размаўляць, бо я кажу, это 70-е гады, это сёння нават сёння у 2010-е, но многія з этой праблемы сутыкаюцца і не вырашаюць, і не пераходзяць на беларускую мову, хаця сёння значна лягчэй. Ну, спачатку, мабыць, трэба спачаць з таго, што она мне проста падабалася. Вось. Але размаўляць я пачаў ужо пасля таго, як год адвучыўся ў універсітэце, і калі там мы сустрэліся з маімі сябрамі, з паэтамі беларускімі, Анатоліем Сысом, Едрусем Акуліным, Сержуком Сысом, вось, іншымі хлапцамі і дзяўчатамі, там мы пачалі рабіць спробы размаўляць па-беларуску, хаця яшчэ пэўнай сістэмы не было. І гэтая сістэма з'явілася толькі пасля таго, як я пазнаёміўся з менскімі студэнтамі, майстроўцамі на той час, это Вінцуком Вечоркам, Ірынай Вечоркай, Сергеем Запруцкім, Сержуком Сокалавым Воюшам. Вось гэта для мяне быў той пераломны момант. Ён адбыўся улетку 80-го года, і нават яшчэ больш распавяду, ну, ёсць дакладна абсалютны эпізод, як я пачаў размаўляць па-беларуску, бо пасля другога курса, пасля будатрада, атрымаўшы заробак, я проста ўзяў там пляцак і пайшоў падарожнічаць па Беларусі, прыкладна вызначыўшы маршрут. Трэба сказаць, што тады ж не было ні кніжак па турыстычных, ні... Всё прыходзілася збіраць па нейкіх часопісах, там, з нейкіх нот, склаўшы такі маршрут па Берасцейшчыне. Сёння нібыта лягчэй, але не нашмат. І па Беларусі месяц я проста хадзіў. Вось, дзе пад'язджаў, дзе хадзіў і глядзеў тое, што тады можна было ўбачыць. І калі быў пад Стоўцамі Мікалаішыне, то там сустрэў мастакоў, якія малявалі. Там быў Мікола Купава, вось, от, які маляваў, і яны размаўлялі паміж сабой па-беларуску. Для мяне это было літаральна, як быццам бы мне маланка ў галаву стукнула. І калі Купава абярнуўся і спытаўся там, ну, а як цябе завуць? Я кажу, Саша, і ён кажа, не, цябе завуць Алесь. Ну, от як бы з того моманту я сапраўды стаў уже Алесем, і уже, значит, і зараз я Алесь. І ён звёў мяне з гэтымі менскімі студэнтамі, і тады, як бы, стала зразумела, для мяне абсалютна стала зразумела, што мае такія пошукі ў поцемках, там, з невялічкай свечкай, там, з маімі гомельскімі сябрамі, яны маюць перспектыву зліцца ў нешта большае і даць больш святла. І з гэтага часу от пашло такая, ну, канкрэтнае разуменне і канкрэтная праца на беларушчыну. Ведаеце, што вы в універсітэце з гомельскім вучыліся, я так разумею, самыя такія, ну, махровыя, калі можна сказаць, часы Савецкага Саюза, так, это быў апошні Брэжнеў і ўжо Андропаў, так, это Андропаўшчына так званая. Што вы узгадваеце з тых часоў? Што найбольш, бо калі я як бы чытаў вашу біяграфію, то я разумею, што это менавіта былі вось тыя гады, калі вы пачалі такую актыўную дзейнасць, ну, як бы нефармальную, так, калі можна сказаць, на тыя часы.
Ну, гэтая дзейнасць заключалася ў пошуку аднадумцаў ужо ў Гомелі. І у спробе пераканаць людзей у тым, што беларусьшчына мае перспектывы. Вось это было вельмі важна, на той час вельмі цяжка. Вось, бо прыходзілася размаўляць з дзесяткамі, сотнямі людзей і неяк чапляць іх і спрабаваць высветліць, ну, таго, каго, скажем, Беларусь выклікала водгук пэўны. Я разумею, што для вас тады была беларушчына? То есть, як вы... Што вы пад гэтым разумелі? Як ставіліся? Я памятаю, што чытаў таксама ўспаміны, здаецца, з Сокалава Воюча, і ён казаў, што пра такое, як чырвоны белы сцяг ці пагоні, яны тады проста абсалютна ў пачатку 80-х не ведалі. Ну, мы даведаліся, як не ведалі. Ведалі, таму што я ўжо атрымліваў тыя ж стужкі з перазнятымі часопісамі і кніжкамі з Віленскай бібліятэкі, дзе беларускія выданні ляжалі вольна. Вось, хлопцы мне перадавалі з Менску. Это было небяспечна на той момант? Ну, это быў сам выдат беларускі, фактычна. Вось, і я это раздрукоўваў у сябе ў ванне, там, гэтым фотапавелічальнікам, якія на тыя часы, там, з гэтым чырвоным святлом і ў ванначках, вымываючы это фотаздымкі. Потым яны ўклеіваліся афіцыйныя кніжкі, там, якую-нибудь гісторыю КПСС, напрыклад. І такім чынам мы мелі літаратуру, якую я чытаў, даваў чытаць іншым. І мы, ну, яна ж не была такой свежай антысавецкай, але яна была, там была і філасофія, мы тады прачыталі Ігната Абдзіраловіча, і атрымалі тады слоўнік Ластоўскага, і чыталі такія альманахі, як «Заходняя Беларусь», «Шляхам моладзі» часопісы. Это все уже на той час мы чыталі. Это было разуменне ці таго, што Беларусь не пачалася з 1917 года, так? І от чаму Менск адчыніў нам вочы, што мы перасталі варыцца вось гэтым гомельскім котле, мы займелі доступ да той літаратуры, да той інфармацыі гістарычнай, да якой у Менску было немагчыма. І працы ж Ермаловіча тыя ж самыя, тады былі прачытаныя намі. І тады мы это актыўна распаўсюджвалі. І трэба сказаць, што дзесь за 2-3 гады, калі мы пачыналі там размаўляць у 2-3, то потым нас стала там некалькі дзесяткаў чалавек. Вось мы сабралі нейкую вакол сябе такую пэўную грамаду. Менавіта ў Гомелі, так? Менавіта ў Гомелі. І багата хто з гэтых людзей працягвае працаваць у беларускай справе і цяпер. Але гэта выяўлялася ў чым? Проста ў такіх размовах, ці ўсё ж такі это была нейкая актыўная дзейнасць вонкі? Ну і пэўная пазіцыя. Безумоўна, ў універсітэце, напрыклад, калі мы з Едрусем Акуліным прыходзілі апранутыя там, ці такія нармальныя там гарнітуры, ці наадварот у чыстыя куфайкі там з кірзавымі там, значыць, сумкамі такімі, якія раней насілі, прыходзілі ў аўдыторыю, сядалі і спявалі беларускія песні, а дзяўчаты нашыя падпявалі. Прычым это рабілася падчас перапынкаў, калі спявала ўся група. Вось, это, конечно, выкликало, ну, такі моцны эффект, скажем. Я не уявляю себе Олеся Беляцкого в кирзовых ботах, в куфайце. Так было. Ну, это был такі пэўны выклик, я сказал. Перформанс, як сёння это называется. Такие перформансы, так, моладзевыя, так. Але мы прыходзілі, мы размаўлялі паўсюль па-беларуску, рабілі гэта адкрыта, нейкім чынам спрабавалі зацвердзіць сваю пазіцыю, адказвалі на уроках па-беларуску. Напрыклад, з адным з выкладчыкаў, які ў нас выкладаў там навуковы камунізм, то это былі проста рэальныя там такія, ну, спрэчкі на гэтых лекцыях. Калі ён крычаў «нацыяналісты» нам у канец да аўдыторыі, а мы ему крычым «шавініст» адтуль, значит, і вся група сидзіць там, прычым это збіраліся гісторыкі, філолагі, там, ну, агульны прадмет. І вот сидзіць 100 чалавек, так головами крутить, значит, хто куди воз. 84-й год. Такі. Але добре, то ж я кажу, це були часи такі досить, ну, жорсткі. Ми трималися, якби, може бути, достатково так весело і безоглядно, але треба сказати, що ось гэты аптымізм пэўны, ён аптымізм, як бы, і прага да жыцця, і так любоў да жыцця, таму што яшчэ ж былі маладыя вельмі, і жыць хацелася, это было цікава, і трава была зелёная, сонца жоўтым, і, значыць, неба блакітным, і все дзяўчаты прыгожыя. Все гэта было. І тады гэта просто з нас пёрла гэта беларушчына. І я думаю, што мы, канешне ж, заразілі, значыць, ну, немалую частку людзей вакол нас. А калі вы зразумелі, што БССР, ці СССР наогул, это не навечна, і гэта вось неўзабаве можа і нешта такое, як незалежная Беларусь, гэта нешта рэальнае. Трэці курс. 20 гадоў.
82-й год. 82-й. Лежим в интернате на улице Кирова, значит, там такие страшненькие интернаты, значит, студентские. Лежим у покоя, Анатолий Козлов теперь прозаик, мы в одном покое, значит, он на курс молодей за меня лежим. Я ему кажу: Толик, а вот прыйдзеш такі час, калі Беларусь будзе незалежнай краінай? Толік кажа: не веру, не будзе такого. Ось такія у нас размовы тады былі на той час. Ну, і трэба сказаць, што, канешне, жыццё сваё улічваючы, наколькі это важная справа, асабліва калі пачалася вось эта дзейнасць, звязаная з улёткамі, з надпісамі. Мы апісвалі, спрабавалі прынамсі апісваць, і Гомель тады, «Жыве Беларусь» пісалі іх і так далей. Калі пачалася вось такая дзейнасць на мяжы фола, так бы мовіць, то безумоўна, у меня было адчуванне, што мы павінны працаваць дзесяткі гадоў. І калі вось, можа, дажыву там да старасці, дык, можа быць, мае ўнукі ўжо будуць жыць у незалежнай Беларусі. Вось так мне ўяўляўся план майго жыцця. І трэба сказаць, што дзесьці па гэтым плане там з лепшым, з меншым поспехам вот я іду. Это быў, я зноў жа, канец 80-х, калі вы, вяртаючыся з войска, актыўна далучаецеся да нефармальных арганізацый, становіцеся адным з заяўнікаў этой славутай дэманстрацыі дзяды, першай фактычна такой публічнай. Як атрымалася так, што зноў жа ўспрэс з русіфікаванай Беларусі, так, ну, з такой прасавецкай вельмі рэспублікі ў той час? Як атрымалася дагрукацца да людзей, як атрымалася здабыць урэшце тую незалежнасць? То есть, што было такім момантам, які вось, ну, дакладна паўплываў? Ну, гэта быў працэс, і працэс не аднаго дня, сапраўды ён ішоў дастаткова хутка, але ён займаў пэўную частку вось, жыцця, і калі я вярнуўся з войска ў 86-м годзе ў Менск, то тут беларускае моладзевае жыццё ўжо бурліла. Вось. І літаральна праз пару месяцаў сапраўды мы стварылі таварыства маладых літаратараў тутэйшае, якое аб'яднала на той час усю дэмакратычную, сведамую пішучую моладзь. Вось. І зараз вось гэтая моладзь, яна з'яўляецца такім касцяком беларускай сучаснай літаратуры. Вось. І Ужо не моладзь. Ужо не моладзь, на жаль, так, але зараз як бы гэтыя людзі все яны, амаль усе яны засталіся. Вось, яны працуюць далей. Вось, і год за годам, месяц за месяцам, там падзеі нанізваліся на падзею. І зноў жа ж у нас ужо існаваў такі, ён працаваў раней, але зараз ён працаваў найбольш эфектыўна. Гэта падпольная група, вось, у складзе невялікім. Яна мянялася, склад мог быць там ад 10 до 12 асобаў дзесьці, хтосьці выходзіў, кагосьці мы прымалі зноў, дзе мы ўжо думалі абсалютна ў катэгорыях незалежнасці, рэальнай незалежнасці, як дабіцца гэтай незалежнасці. І шукалі легальныя шляхі працы, і рабілі нейкую нелегальную працу, выдавалі тады падпольны часопіс, «Бурачок» пачаў выходзіць такі, лёткі друкавалі, там распаўсюджвалі па Менску, раскідалі. Ось, рабілі нейкія такія ўжо яўна антысавецкія, сказаў бы, акцыі беларускага накірунку. Ось. Але гэта ўжо была тады плынь, можа быць, сённяшняга дня, калі вы глядзіце на тыя падзеі, это ўжо была плынь, якую немагчыма было спыніць? Магчыма, і трэба сказаць, што вот это пачуццё подыху гэтага КДБ, яно мяне пераследуе фактычна все гэтыя гады, бо у Гомелі пасля таго, як мы выйшлі з універсітэта, раз'ехаліся працаваць, адзін з выкладчыкаў потым мне сказаў, што літаральна праз пару месяцаў прыходзіў там супрацоўнік КДБ і распытываў, што, чым займаецца, дзе яны, як і куды. Але мы вот раз'ехаліся. Вось. І тое самае адбывалася ў Менску, пільнае вока КДБ як бы ідзе за мной, можна сказаць, па жыцці, ўсё жыццё, і адчуванне таго, што ў любы момант твой лёс можа змяніцца ў нейкі горшы бок, і што мы дзесьці ідзем па вельмі вузкай кладачцы, і што трэба пастарацца не памыліцца, але калі ўжо зробіцца што-небудзь паганае, то проста мець як бы можнасць перажыць вось гэты момант. Вось. Яно у мяне было яшчэ з тых часоў. Але як гэта жыць, і што жыць увесь час чакаць, увесь час баяцца, атрымліваецца. Ну, не бояться, что значит бояться? Мы не боялись, калі б мы боялись, то мы б нічога не рабілі. Мы б сидзелі, склаўшы рукі ціхенька, як багата хто, дарэчы, бо
мы ж мелі кантакты багата з кім людзей, і багата хто з людзей просто казаў, не, бо насамрэч это не для мяне, я там адчуваю, што не пацягну гэта, вось, напрыклад. Я маю на ўвазе вот менавіта гэту падпольную працу, бо беларуская праца легальна, она была больш шырокая, больш людзей было заангажавана ў культурніцкіх акцыях, у экалагічных акцыях, у літаратурных акцыях, у якіх можна было браць удзел і асабліва не баяцца, прынамсі, што цябе пасадзяць. Ну і трэба сказаць, што часы моцна ўжо мяняліся, бо наступіла так званая перестройка, і улады крыху разгубіліся. Гэты страшэнны дэфіцыт у крамах, гэта незадаволенасць людзей эканамічным станам, поўны палітычны тупік нейкі, ідэі камсамола, партыі, гэта ўсё высмейвалася. Все планы, якія будаваліся, што вось мы там пабудуем камунізм, яны ўсе ляснулі. І людзі бачылі, што проста надыходзіць банкротства вось этой самой сістэмы ідэалогіі. І гэта быў такі моцны ўсплёск, моцная хваля, на якой мы былі, ну от мне падабаецца, значыць, тады быў такі крытычны артыкул у савецкай Беларусі, здаецца, пра адну з нашых акцый, якая называўся там «Пена на волне перестройкі». Так. Ну, я лічу, што мы летели, можа быць, у пене, але мы летели, як тыя серфінгісты, вось, па этой самай хвалі волны, вось, па самай хвалі, па грэбню гэтай хвалі. Вось, і акцыі былі проста, ну, фантастычна, значыць, крэатыўныя і давалі вельмі моцны розгалас сярод людзей. Я згадаю тут і сплаў па Дзвіне супраць пабудовы Дзвінскай ГРЭС, Даўгаўпілскай ГРЭС у 87-м годзе, дзе бралі ўдзел прадстаўнікі, як тады называлі, нефармальных аб'яднанняў, беларускіх і латышскіх. Вось. І 88 год, вядома, это дзяды, самая такая вядомая, мабыць, акцыя, з якой фактычна пачаўся, мабыць, масавы дэмакратычны рух на Беларусі. Прынамсі, я так лічу, што яна была нейкім адпраўным пунктам, які багата каму расплюшчыў вочы, што трэба працаваць на сябе, на сваю гісторыю, на Беларусь і спрабаваць неяк развітацца з гэтым савецкім мінулым. Вясна 1996 года ў Беларусі. Па ўсёй краіне праходзяць акцыі пратэсту супраць аўтарытарнай палітыкі новай улады і супраць курсу на збліжэнне з Расеяй. 15 сакавіка адбываюцца акцыі ў абарону Канстытуцыі і супраць палітыкі Лукашэнкі, чые ўказы Канстытуцыйны суд прызнае незаконнымі. Гэта і ёсць пачатак Менскай вясны. Праз месяц на дзень волі апазіцыя спрабуе дамагчыся тэлевізійнага эфіру. Улады ўжываюць сілу. Пасля акцыі спецаддзелы міліцыі нападаюць на людзей, якія ўжо разыходзяцца. Спецназ учыняе сапраўднае пабоішча. Ёсць параненыя і арыштаваныя. Акцыя пратэсту працягваюцца наступныя 2 месяцы. Пачынаюцца масавыя арышты, суды і прысуды. Вы что, провокацией занимаетесь? Какую провокацию? Мне чему вы жанчину? Менская вясна прайшла пад лозунгамі ў абарону Канстытуцыі і незалежнасці. Так пачаўся працэс зараджэння грамадзянскай супольнасці ў Беларусі. Спецыфіка гэтага працэсу – неспрыяльныя ўмовы. Маски до твары и избивали депутатов. Это международный скандал. Так что я прошу вас гэта мець на ўвазе. У такіх умовах у красавіку ў Менску ствараецца праваабарончая арганізацыя «Вясна», якая пасля арыштаў удзельнікаў дэманстрацыяў займалася дапамогай арыштаваным і іх сем'ям. «Вясна» заснавала свае філіі ў большасці буйных гарадоў Беларусі. Па ўсёй краіне сетка праваабаронцаў складае каля 200 чалавек. Вясноўцы назіраюць за выбарчымі кампаніямі, аказваюць юрыдычную дапамогу пацярпелым ад рэпрэсій, змагаюцца супраць смяротнага пакарання, папулярызуюць прававыя веды. Доказам эфектыўнасці працы «Вясны» стала празмерная увага з боку ўлады. Неаднойчы праваабаронцам даводзіцца бараніць не толькі тых, хто звяртаецца да іх па дапамогу, але і сябе саміх. Супрацоўнікі камітэта дзяржаўнай бяспекі прынеслі пастанову о правядзенні вобыска ў межах крымінальнай справы санкцыянаваным прокурорам. Ну і зараз будуць адбывацца ператрус у нас ужо другі за апошні перыяд, калі не лічыць еще спробу 20 числа за раніцы нейкіх невядомых сюды пранікнуць. Так што это ўжо будзе агулам 3-я спроба штосьці тут пашукаць. Ну, ёсць пастанова, так што, калі ласка, хай шукаюць. За назіранні падчас прэзідэнцкіх выбараў 2001 года «Вясну» пазбаўляюць дзяржаўнай рэгістрацыі. Праз 10 год «Вясну» высяляюць з офіса, а сайт арганізацыі спрабуюць унесці ў спіс абмежаванага доступу для інтэрнэт-карыстальнікаў. Апагеем палявання на праваабарончы цэнтр стаў арышт і паказальны працэс яе лідара Алеся Бяляцкага. Гэта справа павінна была стаць цвіком у труну старэйшай праваабарончай арганізацыі ў краіне.
Алесь Бяляцкі адказвае на пытанні журналіста Белсата Паўла Мажэйкі. Адным з выкладчыкаў, які ў нас выкладаў там навуковы камунізм, то это былі просто рэальныя там такія, спрэчкі на гэтых лекцыях. Калі ён крычаў «нацыяналісты» нам у канец да аўдыторыі, а мы ему крычым «шавініст». Вот это пачуццё подыху гэтага КДБ, яно мяне пераследуе фактычна все гэтыя гады. Трэба працаваць на сябе, на сваю гісторыю, на Беларусь і спрабаваць неяк развітацца з гэтым савецкім мінулым. Глядзіце працяг размовы з Алесем Бяляцкім. Все-таки, калі нават сёння глядзіш на этой падзеі 90-91 года, то есть на момант здабыцця аднаўлення незалежнасці, чым больш ведаеш, тым больш здаецца, што это быў нейкі цуд, што это было нереальна. Это мала каму было патрэбна, акрамя такіх груп моладзі, хай яны былі сабе і не такія маленькія ўжо. Людзі вельмі хутка рэвалюцыянізаваліся. Я памятаю эту акцыю 91 года, калі працоўныя выйшлі на Менскую плошчу, там 100 тысяч працоўных выйшла. І яны ішлі з эканамічнымі лёзунгамі. Літаральна праз пару гадзін там з'явіліся чырвона-белыя сцягі, там з'явіліся палітычныя транспаранты, з'явіліся патрабаванні змены ўлады, і гэта было ухвалена, падхоплена, і просто на вачах было бачна, як робіцца эта наша гісторыя. Это вельмі хутка адбывалася. У чым слабасць нашай сітуацыі была, і ў чым небяспека, якая потым нам адгукнулася далей, гэта ў тым, што вось арганізаваных структураў і грамадзянскай супольнасці, так нефармальных аб'яднанняў, арганізаваных арганізацыяў, і палітычная дзейнасць, якая тады пачала развівацца, гэтага не хапіла, каб канчаткова пераламіць сітуацыю менавіта тады, на пачатку 90-х гадоў, калі гэта можна было зрабіць. У нас не хапіла, у нас, як бы мы там, якімі мы там смелымі, адважнымі ці безразважнымі не былі, але нас было мала, фактычна. І нас не было там тысячы, дзесяткі тысяч, як трэба, каб было на тыя часы. Вось менавіта тых людзей, якія былі бы гатовы ісці там да апошняга, каб змяніць эту сітуацыю. Номенклатура все ж таки не была, я не ведаю, это можно назвать, не была такой пронезалежніцкая, была такая, закостенела советская. Як нідзе. Яна як нідзе была прасавецкай, і фактычна яна і вырадзіла сённяшняга, так сказать, прадстаўніка, які ўжо 20 гадоў сядзіць там у нас і не хоча злазіць. Но все-таки 91 год для вас асабіста, гэта быў такі, час і падзеі пасля яго, так, это быў час надзеі в пэўным сэнсе, ці все ж таки вы, лічылі, што вось оно дасягнута, вісіць, сцяг вісіць, герб ёсць, і вось яна незалежная Беларусь. Для Беларусь. мяне самым фантастычным, як это не дзіўна, 2 гады, это і не дзіўна. Это быў 89-й, вось калі разваліўся гэты савецкі блок, і мы якраз 25 гадоў зараз гэта адбылося, мы... я калі згадываю той час, вось тады это здавалася поўная фантастыка, калі адна за адной пачалі адпадаць краіны ад гэтага савецкага блоку, і тады з'явілася ўжо моцная ўпэўненасць, што Савецкі Саюз разваліцца, што мы даб'емся незалежнасці Беларусі. Это 89-й год. Я быў перакананы ў гэтым ужо на ўсе 100%. І прычым я і раней быў гэтым перакананы, але тут я ўжо быў, бачыў, што это хутка адбудзецца. Это адбудзецца вось, ужо не там мае ўнукі гэта будуць бачыць, а я ў гэтай буду браць удзел. І мы зараз бярэм удзел у гэтай змене Беларусі. І сапраўды прайшло там 2 гады і ўсё. І мы атрымалі гэту незалежнасць, і яна не ўпала на нас з неба. Калі згадаць асабліва тыя ранейшыя высілкі нашых папярэднікаў, ранейшых пакаленняў, вось. І мы што маглі рабілі тады, і ў 91 годзе у мяне не было адчування, што мы яе атрымаем на моцна і надоўга. Таму я не сыходзіў з грамадскай дзейнасці, хаця хапала палітыку, працы. наколькі я разумею, калі это можна назваць палітыкай, это Менскі гарсавет. Хапала працы, я працаваў у Беларускім народным фронце дастаткова багата на той час, вось і быў старшынём рады, і сакратаром управы, і быў дэпутатам Менскага гарсавета, і будаваліся музеі Максіма Богдановича, філіі музея, вельмі актыўна, таму што мы адчынялі музей у Менску, это 91 год, бо якраз была
стагоддзя Максима Богдановича. І мы адчынялі філіі, это беларуская хатка ў Менску, мы адчынялі ў Ракуцёўшчыне ў Маладэчынскім раёне філію, мы адчынілі філію ў Яраслаўлі Максима Богдановича, мы як бы захоплівалі гэту прастору вось беларускімі культурніцкімі нейкімі пунктамі. І гэта праца, она для мяне заўсёды была як бы вельмі моцна звязаная, бо ў тым жа ж музеі адбываліся сходы і Беларускага народнага фронта, там сидзеў вольны прафсаюз, і быў такі час, калі там было зарэгістравана, можа, пад 50 дзесяткі неўрадавых арганізацыяў, бо я як дырэктар музея меў права іх рэгістраваць, а мала дзе хто даваў памяшканне. І на адзін пакой мы ўсіх туды запісвалі на тых 6 квадратных метраў, вось, всім, каму трэба было. Тады яшчэ можна было так зрабіць. Тады гэта можна было, і я не разглядаў от сваё дырэктарства музея як нейкую кар'еру, а бачу это проста як пляцоўку, жывую беларускую пляцоўку, на якой трэба і аднаўляць памяць пра беларускую літаратуру, і прапагандаваць беларускую культуру, і ў той жа час рабіць рэальна беларускае палітычнае, грамадскае, культурнае жыццё. Скажыце, 94 год, прыход да ўлады Лукашенка, так, што можна было, вот, сёння гледзячы, што можна было зрабіць тады іначай палітычным сілам, грамадскім арганізацыям, каб все ж такі не было вось пасля гэтых 20 гадоў аўтарытарызму? Было два пераломных моманты ў нашай гісторыі. Гэта 91 год, вось калі можна было пераламіць сітуацыю. Не хапала сіл, так, я так разумею. Не хапала вопыту палітычнага. Сіл, людзі-то якраз выйшлі на вуліцы, і сітуацыя была вельмі тада хісткая для беларускіх уладаў, просто не хапіла палітычнай рашучасці і энергіі, так бы мовіць. Вось, рашучасці, вопыту, хутчэй за ўсё так. Наступны момант – это рэферэндум, калі было сабрана 500 000 подпісаў за правядзенне рэферэндуму. І тады таксама трэба было ўсё рабіць, каб гэты рэферэндум адбыўся. І я мяркую, што тады, можа быць, мы зрабілі не ўсё. І зноў жа ж не хапіла нейкай рашучасці, такой пэўнай палітычнай рашучасці. І наступны год – это 96 год, вось гэты канстытуцыйны крызіс, калі зноў жа ж была магчымасць змяніць сітуацыю. У 94 годзе па тым сцэнары і па тых правілах і па тых настроях у грамадстве, які шлі выбары, там была сітуацыя вельмі такая безнадзейная, сказаў бы. І дабіцца нейкіх іншых вынікаў, улічваючы, што хваля актыўнасці людзей спала. Сітуацыя эканамічная стала яшчэ горшая, пагоршылася. І была такая спрыяльная глеба для папулізма, так? Людзі вельмі чакалі нейкіх зменаў, і верылі гэтых абяцанкаў, цыцанкаў, но абяцанкі, цыцанкі для нас апынуліся этымі 20 гадамі абяцанкаў. Вось, і на жаль, так, і на жаль, былі націснуты зноў вось гэтыя постсавецкія кропкі, якія яшчэ багата ў каго, асабліва з людзей старэйшага пакалення, з людзей, выхаваных в сталінскіх часах, людзей з савецкімі мазгамі, калі так можна сказаць, якія прапаласкиваліся там зранку да вечара па радыо, па тэлевізары, на гэтых палітінфармацыях і гэтак далей. Для іх вось гэтыя інстынкты савецкасці, ідэалагічныя гэтыя моманты, яны былі нават больш важныя за эканоміку. Мы бачым, што зараз робіцца ў Расіі, калі Пуцін пачаў націскаць на тыя самыя кропкі, які там зараз ідзе гвалт і аднаўленне вось гэтага расійскага імперыялізма, то ў нас фактычна тое самае адбылося значна раней. Але ведаеце, што вы узгадалі Расію зноў жа, калі браць і вот той час пасля 94 года, я б яго назваў бы неяк таким лозунгам, што больш ці далей горш быць не можа. І мне так здаецца, што ўсё якраз атрымлівалася так, што я нават магу сказаць, што мы себе цешылі надзеі, што добра, там рэферэндум 95-го, 96-го, далей там павелічэнне тэрміна прэзідэнцтва, так, што гэта ж закончыцца, так горш быць не можа, далей так быць не можа, але аказваецца, што можа, вот ужо 20 гадоў Лукашэнкі, што зноў жа, апеляваць да народа, гэта, мне здаецца, трошкі неправільна, але ўсё ж такі апеляваць да інтэлігенцыі, да эліты, якая, па вялікім рахунку, альбо не заўважыла, альбо не зразумела, што гэта надоўга. У 94 годзе, як толькі адбыўся першы тур, я добра памятаю той момант, я сустрэў свайго аднаго знаёмага, філосафа, і мы сустрэліся на мосце праз Віслач, каля Траецкае прадмесце, он ішоў у адзін бок, я ў другі.
Ну і спыніліся, і у нас вельмі кароткая размова адбылася. І ён спытаўся: ну як ты думаеш, гэта надоўга? Я яму адказаў: я баюся так думаць, але я адчуваю, што это на вельмі надоўга. Ён кажа: ну я так думаю. І мы больш нічога не сказалі адзін аднаму і разышліся. І трэба сказаць, што ў 94-м годзе вось для сябе я як бы зразумеў, што гэты шлях наш, ён яшчэ сапраўды будзе яшчэ вельмі і вельмі доўга ісці. І сённяшнія падзеі, мне здаецца, якраз ва ўкраіне паказваюць, што это 25 гадоў незалежнасці. Сёння якраз той перыяд, калі, мне так падаецца, калі мы як ніколі знаходзімся ў сітуацыі, што эту незалежнасць можам страціць. Ці згаджаецеся вы? Такая небяспека ёсць, і яна зараз як ніколі сапраўды моцная. І гэтае пытанне таксама я задаю сам сабе, чым будзе Беларусь праз 20 гадоў, яшчэ праз 25 гадоў. Ці гэта будзе 6 губерній Расійскай імперыі, ці это будзе незалежная дэмакратычная краіна, ці это будзе нейкая шэрая зона, якая незразумела кім кіруецца, хто на яе ўплывае і якімі надзеямі, якімі перспектывамі жывуць тут людзі. Гэтыя ўсе шляхі для нас, на жаль, адкрытыя. І пытанне незалежнасці для нас праз 20 гадоў гэта незалежнасці яшчэ не вырашана до конца. Алесь, калі паспрабаваць даць ацэнку тым, як будуць развівацца падзеі ў Беларусі на нейкай бліжэйшай перспектыве, ну, калі адкінуць негатыў, бо гэта як бы збольшага зразумела, што асабіста вам дае надзею? Што я ўбачыў пасля 3 гадоў адсідкі, калі выйшаў на волю, гэта дастаткова вялікая колькасць новых моладзевых грамадскіх ініцыятываў, якія, можа быць, маюць не палітычны накірунак, але тым не менш яны даюць магчымасць рэалізавацца і зрабіць штосьці карыснае сёння і тут. Вось, бо трэба сказаць, што вось эта працяглая палітычная праца на працягу ўжо багатых гадоў, якая не дае станоўчы эфект, а дае толькі дубінкі, там, арышты і праблемы, яна не з'яўляецца на сённяшні дзень прыцягальнай там для багата каго з тых людзей, маладых людзей, якія хацелі б неяк рэалізаваць сваю энергію, свае задумкі, свае задачы. І тое, што ў нас зараз развіваюцца экалагічныя ініцыятывы. Колькі зараз раварыстаў ездзіць па Менску, там можна паглядзець, такога не было яшчэ 3 гады таму. Тое, што пайшлі курсы беларускай мовы, праходзяць конкурсы беларускай песні, чытанні, канферэнцыі, круглыя сталы на культурныя тэмы, тэмы, звязаныя з беларускай мовай, з беларускай нацыянальнай свядомасцю. Это надзвычай важна. Мне падаецца, гэта з'яўляецца на сённяшні дзень вось тым грунтам, які дае нам перспектыву для ажыўлення грамадскага жыцця ў бліжэйшай будучыні. Вось, таму і асабліва это важна, калі ўлічыць той негатыў, які зараз ідзе з расійскіх мас-медыя, з расійскіх сродкаў масавай інфармацыі, калі яны паліваюць з брудам Украіну, калі яны гавораць пра рускі мір і ўпісваюць туды Беларусь. Мы мусім зараз сцвярджацца як беларусы, мы мусім быць беларусамі кожную хвіліну і паўсюль. Вось, і знаходзіць розныя магчымасці, каб гэта было і весела, і аптымістычна, і энтузістычна, і каб давала вось нейкі зарад такой энергіі для іншых людзей. Мы мусім быць самі з сабой. І фактычна я вот адчуваю сябе, як быццам бы вярнуўся у 25-30 гадоў таму. Вось тое, чым мы тады займаліся, яно зараз надзвычай запатрабавана, і добра, што гэтым займаецца моладзь. Добра, што прыходзяць людзі, і не толькі ў Менску, у іншых гарадах Беларусі, якія разумеюць каштоўнасць вось гэтых прабеларускіх і беларускіх ініцыятыў. Ведаеце, культурныя такія культурніцкія моўныя ініцыятывы, это, канешне, добра. Уразілі мяне вашыя словы на адной з прэзентацый вашай кнігі, где вы сказали, вот вам задали пытание про 2015 год, то есть про кампанию выборчую, вы сказали, что основная задача для всех активных людей – это выйти из этой кампании, из этого года, с мага меньшими стратами. То бок, атрымліваецца, у палітычным сэнсе вы не бачыце якіхсьці перспектываў
для, прынамсі, у бліжэйшай перспектыве якіхсьці добрых прынамсі з'яваў для Беларусі? Нечаканыя сюрпрызы і прыемныя сюрпрызы ў лёсе народаў, яны хоць і здараюцца нечакана, але яны рыхтуюцца пэўны час. І трэба час падрыхтоўкі, каб грамадства было гатовае да гэтых зменаў. Тады оно адбываецца хутка на раз. Але ў гэты час трэба, каб ён быў. І трэба, каб была гэтая праца па вызваленню галоваў людзей ад дзяржаўнай ідэалогіі, ад атмасферы страху, якая ёсць у грамадстве. Я не ведаю, калі адбудзецца гэты пералом, і ці адбудзецца ён у наступным годзе, у нашым беларускім грамадстве. Але ён адбудзецца, калі мы будзем працаваць над ім, і ён дакладна адбудзецца. Можа быць, там трошку пазней, а можа быць і ў 15-м годзе, бо тут вельмі багата што залежыць зараз у нашай сітуацыі ад таго, што адбываецца і ў Расіі, на Ўкраіне, так бы мовіць. Мы з гэтым моцна звязаныя. У нас рэгіён зараз знаходзіцца на такім пэўным тэктанічным зруху. І як яно будзе праз год, цяжка сказаць. І ёсць пэўныя небяспекі, пра якія мы казалі раней таксама, і гэта таксама трэба ўлічваць. Але нельга сидзець, склаўшы рукі, і трэба ісці наперад. Я думаю, такім чынам мы дойдзем рэшце рэшт да тых мэтаў, да тых ідэалаў, пра якія мы марылі яшчэ 30 гадоў таму. У маладыя гады Алесь Бяляцкі ў адной з кніг пра пісьменнікаў, якія былі рэпрэсаваныя і зняволеныя, напісаў, што цяжка назваць каго-небудзь беларускай інтэлігенцыяй першай паловы 20-го стагоддзя, хто не паспытаў бы турэмнай баланды. Наўрад ці на пачатку 90-х аўтар мог прадбачыць, што неўзабаве гісторыя паўторыцца, а адным з тых, хто паспытае баланду, за кратамі будзе ён сам. Мужную і паслядоўную пазіцыю Алеся Бяляцкага па адстойванні правоў чалавека ў Беларусі адзначылі не толькі многія міжнародныя арганізацыі шэрагам узнагародаў. Па-свойму заслугі Бяляцкага заўважылі і ўлады Беларусі. Згодна з рашэннем суда пагражае канфіскацыя, і, конечно, зараз пагражае ў першую чаргу канфіскацыя нашага офіса, таму што гэта маёмасць была аформлена на Алеся Бяляцкага, і адна з мэтаў — это спыненне дзейнасці вясны, якая, я думаю, была перад судом. Яна будзе менавіта дасягацца гэтым шляхам. 4 жніўня 2011 года яго затрымалі і выставілі абвінавачанне. Утойванне прыбыткаў у асабліва буйным памеры. Фармальнай падставай для крымінальнага пераследу праваабаронцы стала інфармацыя пра ягоныя рахункі ў замежных банках, перададзеныя ўладам Беларусі, Міністэрствам юстыцыі Літвы ды Генпракуратурай Польшчы. Пазней улады гэтых краінаў публічна папрасілі прабачэння ў Бяляцкага і ягоных сваякоў, а таксама прыпынілі кантакты з Беларуссю ў межах дамоваў аб прававой дапамозе. У лістападзе пачаўся суд над Бяляцкім, які працягваўся 3 тыдні. Яго асудзілі на 4,5 гады калоніі узмоцненага рэжыму з канфіскацыяй маёмасці. Шматлікія доказы таго, што грошы замежных спонсараў прызначаліся для праваабарончай дзейнасці, суд пад увагу не прызнаў. Чаму ёсць праваабарончы цэнтр «Вясна»? Таму, што ёсць дзяржава-захопчы цэнтр Лукашенка, які ваюе з усёй апазіцыяй, з усёй дэмакратыяй, з усім грамадзянскім рухам. Хто скасаваў цэнтр «Вясна», які працаваў легальна? Дзяржава, Вярхоўным судом. Яна стварыла гэтыя умовы, у якіх змушаны быў гэты цэнтр працаваць, у якім працуе сёння апазіцыя. Сёння любога чалавека з апазіцыі можна, што называецца, іхнім судом засудзіць прыкладна за тое, за што засудзілі Бяляцкага. У вязніцы палітвязень адну за другой атрымлівае вымовы і становіцца злосным парушальнікам. Яго пазбаўляюць права на амністыю, адмаўляюць у сустрэчы з сваякамі і забараняюць атрымліваць перадачы. Але нават за кратамі Бяляцкі не даваў спакою уладам. Яго кнігу «Асвечаная беларушчына», якую праваабаронца рэдагаваў, будучы ў турме, суд прызнаў забароненай на тэрыторыі Беларусі і пастанавіў вывесці выданне за мяжу. Кніга была прысвечаная гісторыі беларускай літаратуры. Суд палічыў, што яна псуе імідж краіны. 21 чэрвеня 2014 года Алесь Бяляцкі быў нечакана вызвалены з папраўчай калоніі Бабруйска на падставе амністыі. За кратамі праваабаронца правёў больш за 1000 дзён. Алесь Бяляцкі адказвае на пытанні журналіста Белсата Паўла Мажэйкі. Нас было мала, фактычна. І нас не было там тысячы, дзесяткі тысяч, як трэба, каб было на тыя часы. І мы зараз бярэм удзел у гэтай змене Беларусі. У 94-м годзе па тым сцэнарыі і па тых правілах і па тых настроях у грамадстве, які шлі выбары, там была сітуацыя вельмі такая безнадзейная. І он спытаўся: «Ну як ты думаеш, гэта надоўга?» Я яму адказаў: «Я баюся так думаць, але я адчуваю, што это на вельмі надоўга».
Ён кажа, ну я так думаю, пытанне незалежнасці для нас праз 20 гадоў гэта незалежнасць яшчэ не вырашана до конца. Глядзіце працяг размовы з Алесем Бяляцкім. Як вы ўзгадваеце той дзень вашага арышту? Што ўзгадваецца найперш? Дзень быў крыху такі напружаны, бо адчувалася, што все гэтыя месяцы перад арыштам у нас былі то обшукі, то выклікі ў пракуратуру, то нейкая, значыць, суетня гэтых, так сказать, людзей у штатскім, то пераслед сяброў нашых праваабаронцаў, якія прыязджалі назіраць за палітычнымі працэсамі сюды. Гэтыя бясконцыя палітычныя працэсы, бо на той час у турме сидзела амаль 50 палітычных зняволеных. І для нас, і для ўсяго беларускага грамадства, это быў такі вялікі шок. Но мы не давалі сабе магчымасці расслабіцца ні на одну хвіліну. Вельмі тады актыўна і багата працавалі ў першыя месяцы пасля выбораў 10-го года. І тады мы як бы выйшлі вось на эту пярэднюю лінію, можа быць, разам з журналістамі, бо і журналісты таксама цярпелі. Вось, ну, дастаткова згадаць тады Андрэя Пачобута, якого пасадзілі, значыць, за пэўную інфармацыю. І у той час, калі была вось такая разгубленасць, мы мусілі даць пэўны сігнал, вось, што дапамога аказваецца і што міжнародная супольнасць як бы прыцягнута ўвага міжнароднай супольнасці да таго, што робіцца тут. Вось наконт у гэтым накірунку мы і працавалі. І гэта ўжо быў жнівень 11-го года. Мы працавалі перад выбарамі, мы працавалі падчас выбараў, назіранне арганізоўвалі. Тым больш пасля выбараў, калі былі гэтыя масавыя рэпрэсіі, трэба было дапамагаць людзям. Вось, і ў жніўні я ўжо збіраўся ў адпачынак, ну хоць троху адпачнуць. Але яшчэ хадзіў на працу, дараблялі там нейкія рэчы, і вось у гэты дзень я збіраўся ехаць у вёску, наклаў там сабе нейкіх слоікаў пустых, бо яшчэ там апошняе сочыва трэба было, апошнія ягады можна было штосьці закруціць. І з гэтымі пустымі слоікамі ўсё ж такі вырашыў заехаць на працу. І калі выйшаў на метро з Акадэміі навук, то там мне, значыць, патэлефанавалі мае, значыць, калегі і сказалі, што тут у нас штось людзі нейкія круцяцца каля офіса, не хадзі. Адпаведна, развярнуўся і паехаў дадому. Ну, калі я ўжо выйшаў дадому і ехаў вось на вёску з гэтымі слоікамі, то тут мяне каля метро і спынілі супрацоўнікі аддзел па барацьбе з эканамічнымі тымі злачынствамі, і таксама, ну і адразу пачаліся вобшукі, і фактычна тады, калі яны мяне спынілі, то я ўжо ізноў жа так зразумеў, што это дастаткова сур'ёзна. Это ўжо не адбудзецца там затрыманнем адным днём ці там тыднем. Вы неаднаразова падкрэслівалі, што тое, што вас арыштуюць і пасадзяць у турму, ці будзе суд, это было толькі пытанне часу. Колькі вы часу жылі вось так, разумеючы, што вось вы можаце выйсці, там, я не ведаю, з кватэры і вас арыштуюць? 1,5 месяцы. 1,5 месяцы пасля таго, як падаткавая інспекцыя атрымала паперы пра рахункі, мае рахункі, якія выкарыстоўваліся вясной для дапамогі палітычным рэпрэсіям, для праваабарончай працы. Там стаяла печатка, значит, што гэтыя ж самыя паперы пайшлі ў дэпартамент фінансавых расследаванняў, і ўжо стала зразумела, што ў любы дзень, нават не чакаючы вынікаў падаткавай інспекцыі, могуць мяне затрымаць. Добра, але 1,5 месяца, это ж, реально можна, звар'яцець можна. Ну, я ж не думаў увесь час пра гэта, таму што я выдатна разумеў, што калі гэта будзе, то это будзе палітычнае рашэнне. Это не будзе рашэнне вось згодна закону, вось, бо кансультацыі з адвакатам паказалі, што ўлады маглі зрабіць і так і сяк, як от у іх быў пэўны, так сказаць, выбар. Вось, і яны выдатна ведалі таксама, што калі яны затрымліваюць праваабаронцу, значыць, адпаведна, будзе моцная рэакцыя з боку як у Беларусі, так і за межамі Беларусі. Вось. Што вы ведалі пра турму у той час? Бо я так разумею, што
У вас былі раней таксама арышты, затрымання, але это все ж таки былі это адміністрацыйныя суткі? Это были сутки, их было достатково там и помалу, и трошку больше, ну, здесь и под 1,5 месяца набиралася вось гэтых арыштаў за папярэднія часы. Калі я быў депутатам горсовета, мяне там не мелі права арыштоўваць, то просто затрымлівалі, адпускалі так, ну, а ўжо калі скончыліся паўнамоцтвы, то вот як вы уяўлялі турму, і як яна ў выніку, вось, што спраўдзілася, што было, ну, новым, з чым давялося, ну, як, што называецца, зжывацца? Ну, гэта новы жыццёвы вопыт, вось, пра які ты можаш прачытаць, і, дарэчы, вельмі багата чаго напісана, і я чытаў перад гэтым і Солженіцына творы, і Варлама Шаламова, і пазнейшых дысідэнтаў, якія сидзелі ўжо в 70-е гады, там, вось, і ўспаміны нашага земляка Міхася Кукабакі, якія ўрывачкамі друкаваліся пра ягоную доўгую эпапею, вось, 16-гадовую. Я не зачытаў, што турма, это, канешне, мае універсітэты, але лепш завочна адвучыцца. Ну, тое самае гаворыць і пра войска, але тое самае можна сказаць і пра турму. Дакладна, гэта пакуль не паспытаеш, як кажуць, на сваёй скуры, то, ну, цяжка сапраўды зразумець. Хаця вось калі зараз я пачынаю чытаць, зноў жа, спаміны сидзельцаў, напрыклад, савецкіх дысідэнтаў, то я бачу, насколькі вось сённяшняя турма, она вырасла з той турмы, якая была ў Савецкім Саюзе, вот эта беларуская сённяшняя турма, якая была ў Савецкім Саюзе ў 70-х, напрыклад, 60-х годах. І те ж самыя метады ціску на зняволеных, і те ж самыя правакацыі, і тое ж самае атрыманне весь час у напрузе цябе, значит, это все адтуль, это все пераходзіць, што называецца, ад аднаго, значит, турэмшчыка да другога, вось, это весь гэты вопыт, вось, здзекаў над чалавечай асобай. У адным з лістоў вашых на волю я прачытаў, ну, тое, што я і цяпер як бы да этого часу не магу зразумець, вы пісалі там, ну, не веду, даслоўна тое, што толькі падчас следства, калі вы ішлі, вярталіся з суда ў сваю камеру, толькі там вы адчувалі сябе абароненым. Патлумачце, бо, ну, гэта пэўна... чалавек вяртаецца ў камеру і адчувае сябе абароненым. Ну, сам суд ішоў, у меня было некалькі судовых паседжанняў, там па тэрміне это амаль месяц он займаў, але ну, там на працягу некалькіх дзён. І ён вымагаў проста багата энергіі і багата такіх унутраных высілкаў. Ось, я не кажу пра фізічныя, найперш псіхалагічныя, і зразумела было, што кожнае сказанае там слово, оно важнае, вось падчас судовага працэса. І вось калі я вяртаўся пасля гэтага судовага працэса у камеру, дзе цябе ніхто не чапае, ты можаш спакойна легчы і вот як бы і лежаць, то для мяне это было сапраўды вось нейкім такім ратункам, можна сказаць. Так, разумею вас, але тады атрымліваецца, што вынесенне прысуду для вас гэта таксама было пэўным сэнсе, ну, не ратункам, але прынамсі, ну, нечым, што заканчвала нейкі этап жыцці, і вы далей, вы разумелі далей, што вы ідзеце там в турму, бо я так разумею, што надзея на тое, што будзе прысуд, не будзе, якім ён будзе, вызваляць, не вызваляць, это таксама, ну, вельмі моцна прыгнетала, так? Не. То есть жаданне, чтобы каб это хутчэй скончылася? Не, у меня не было таких вот як бы жаданняў, што это неяк скончыцца ці добра, ці каб яно скончылася ўвогуле хоць неяк. У меня не было, бо там было зразумела, што ўсё ідзе сваёй хадою, вось сваім як бы ўжо вызначанай не табою, і не першы тут ты, які трапляеш у гэты вось в гэты працэс, і у мяне было просто наадварот, у мяне было адчуванне такой нейкай вастрыні, я сказаў бы, ад жыцця, калі твое фізічнае это увязенне не азначала увязнення духа і увязнення тваёй нейкай асобы. Вось, і чым моцна наша сітуацыя сённяшняя адрозніваецца ад савецкіх часоў, бо ёсць мас-медыа, сродкі масы інфармацыі, суды адчыненыя, ну, як правіла, скажем так, ці багата ў якіх выпадках. Тут столькі рэчаў, якіх не мелі там тыя праваабаронцы ў 70-е гады, якія супраціўляліся савецкаму рэжыму. І ты сёння адчуваеш
яшчэ ў большай ступені тое, што адчувалі яны, это тое, што вось і там ты працягваеш сваю праваабарончую дзейнасць. І сваю дзейнасць за дэмакратычную Беларусь, за правы чалавека, за гэта, ну, як бы высокія і багата разоў паўтараныя словы, але ось ты сваім лёсам у гэтай канкрэтнай сітуацыі зараз, ну, багата што робіш. Я літаральна сёння атрымаў паштоўку ад Міколы Статкевіча, іншага палітычнага вязня, які вот уже сядзіць колькі гадоў. І ён мне піша, што Алесь, я адчуваю, што там зараз у турме я зраблю больш, чым бы я быў на волі. І я скажу, што ён дакладна сказаў тое, што я думаў багата разоў, седзячы вот за гэтыя 3 гады, што там у турме ты знаходзішся на пярэдняй лініі зараз барацьбы. Вось, і ты там болей зробіш у такой часы бесчасця, якія ёсць на сённяшні дзень у Беларусі, калі у нас нічога не адбываецца. Вось, і у народа няма нейкай энергіі вось, змяніць сітуацыю, і грамадскія сілы, адпаведна, самі не могуць яе змяніць, знаходзяцца пад моцным прэсінгам і кантролем. Вось. І ўлады не хочуць нічога мяняць, а спрабуюць это закансерваваць навечна. Вось. Хаця это нереальна, это немагчыма, это нікому не ўдавалася, гэтага не будзе. Але пакуль што вось такі перыяд, калі сапраўды сидзенне, знаходжанне на нейкім вастрыі твайго лёса, яны вырашае, ну, з'яўляецца больш важным, чым ты просто як бы ходзіш на волі, этой уяўнай волі. Так. Годнае сидзенне, так? У кожнага, зноў жа ж, таго, хто трапляе ў эту сітуацыю, выпрацоўваецца нейкае сваленне паводзінаў, і я, як праваабаронца, ні ў якім выпадку не збіраюся там каментаваць і некага там асуджаць, што ён штосьці робіць не так, ці штосьці там не так зрабіў, скажам. Вось это, я лічу, неслушна, бо тое, ўжо толькі тое, што чалавек патрапіў у турму за свае погляды, за сваю дзейнасць грамадскую ці палітычную, гэта ўжо адразу робіць яго, ну, скажем так, ставіць, ужо адразу ставіць на яго знак якасці. Вы мелі магчымасць выехаць яшчэ да працэсу, але не зрабілі такі выбар. Для большасці і на сёння застаецца такім ну, з аднаго боку пытаннем, з другого боку, ну, такім момантам, які, ну, вядзе да захаплення вамі. Што паўплывала? Чаму? Ну, таму што я для сябе выбару і не бачыў такога. Бо зразумела было, это ж відавочна, што калі б я выехаў за мяжу, то адтуль апраўдацца і даказаць як бы сваю праўду было б, ну, вельмі цяжка, значна цяжэй, чым это зрабіць нават, ну, ў складаных умовах тут на судзе. Хай сабе ён такі суд, мягка кажучы, несправедлівы, да, мягка кажучы, несправедлівы, але тым не менш у меня была магчыма выступіць і выказацца, каб мяне пачулі мою пазіцыю і паспрабаваць разабраць тыя аргументы і тое абвінавачанне, якое мне вылучалася. І шчыра кажучы, я скажу, што пасля суда, я вот калі апошні дзень ужо прысуд быў, ужо сказалі мне, што все, 4,5 гады ўзмоцнены рэжым, калонія. І я вяртаюся ў камеру, і у мяне такая як бы адвольная усмешка была. Я вот вернуўся, пасміхаюся, на мяне так все паглядаюць, ну, типа, можа, яго там нервовае перанапружанне, ці он там троху, так сказать, нешта, значит, щось з ім зрабілася не тое. І пытаюцца, Алесь, як? Я кажу, нормально, все добра. І у меня было такое адчуванне, што сапраўды я дасягнуў вось это таго, што хацеў. Бо, ну, справа судовая развалілася, это было відавочна бачна. Я памятаю, што здымак, дзе Алесь Беляцкі стаіць вот якраз за кратаў, это якраз калі вам прысуд відавочна, значыць, паўсюль за этой справай былі тырчалі вушы КДБ беларускага, і відавочна было, што это палітычны прысуд. Ну вось як бы асноўна это тое, чаго вельмі цяжка было б дабіцца, калі б я з'ехаў з Беларусі, адназначна сказалі б, што раз з'ехаў, значыць, вінаваты. Ну, але добра, глядзіце вы сёння на свой лёс, так, на гэту справу. Вось прашло там, ну, мінула колькі там, ну, пэўная колькасць часу. Вы себе пачуваеце ахвярай рэжыма палітычнага, які пануе сёння ў Беларусі? Ці ўсё ж такі вы, ну, не ведаю, самі сабе кажаце, што да, я Алесь Беляцкі, вось я прыватную, асабістую бітву, бой з Лукашэнкам я выйграў? Ну, я не лічу гэта боем з Лукашэнкам ні ў якім выпадку. Вось, і... Мы ведаем, хто ў краіне вырашае ў нас. Не, тут все ж таки так, ну я так не лічу. Я як бы
Все ж таки думаю, что справа тут, конечно, все ж таки вот этой постсоветской ситуации, яка пакуль што яшчэ трымае ў значнай ступені вось пэўную частку беларускага грамадства, скажем так. Вось, у нас яшчэ мы не прайшлі тых 40 гадоў, якія ішлі еўрэі па пустыні, пакуль яны прыйшлі да сваёй абітаванай зямлі. У нас яшчэ трэба троху папацець і паўпірацца, так бы мовіць. Вось. Гэты працэс у нас ідзе, і тое, што я патрапіў вось в такую сітуацыю на гэтыя 3 гады, ну, у гэтым ёсць пэўная заканамернасць, таму што, як не дзіўна гэта, вось, таму што все ж такі, ну, за такі час, колькі я займаюся грамадскай дзейнасцю, і то мусіла штосьці адбыцца. Урэшце рэшт яно адбылося. Это нейкія беларускія, толькі беларускія, можа быць, рэаліі, калі ну, прынамсі, в нашай частцы Европы, калі ну, чалавек можа так себе спакойна разважаць пра адсідку, пра тое, што яна была, што можа быць, і што это такая заканамернасць в нашых умовах. Ёсць прымаўка «ад турмы ад сумы не заракайся», вось яна пакуль што яшчэ дзейсная для нас. То бок ваша адсідка не апошняя, все ж такі вы... Ніхто не можа прадбачыць, я не кажу толькі пра вас, кажу пра любого палітычна актыўнага чалавека ў Беларусі. На жаль, так. На жаль, так. Дзякую за размову. Алесь Беляцкі быў госцем нашай студыі. Заставайцеся на Белсаце.